Вітаю вас на календары нядзеля 19 лютага. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма 7 дзён. Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Глядзіце ў праграме. Выкананне нормаў дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. У вобласці працягваюць працаваць камісіі, якія разглядаюць заявы грамадзян аб вызваленні ад уплаты збору на фінансаванне дзяржвыдаткаў. Дзень памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. У Віцебску прайшоў жалобны мітынг і з'явілася мемарыяльная дошка ў гонар земляка-героя. Будучае за зялёнымі аўто. У Віцебску з'явіцца першая электразарадная станцыя для аўтамабіляў. Іх серыйную вытворчасць наладжвае прадпрыемства «Віцязь». Стартаваў продаж білетаў на канцэрты 26-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Арганізатары агучылі папярэднюю праграму форуму. Паўночны цмок. Упершыню ў Віцебску прайшоў фестываль усходніх адзінаборстваў. Удзел у ім прынялі наведвальнікі спартыўных секцый. Удасканаліць кантрольную дзейнасць і выключыць залішнія патрабаванні да бізнесу. Прэзідэнт краіны Александр Лукашенко на апошняй нарадзе па пытаннях кантрольнай дзейнасці агучыў свае прапановы па актывізацыі і развіцці дзелавой ініцыятывы і запрасіў бізнесменаў да канструктыўнага дыялогу. Заклікі кіраўніка дзяржавы знайшлі шырокі водгук сярод прадпрымальнікаў. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала на невялікім віцебскім прадпрыемстве і выслухала прапановы вытворцаў. Вот, допустим, экология сейчас приходит и, предъявляет такие требования, как будто у нас здесь коксохимическое предприятие или мясоперерабатывающий завод. Разные контролирующие, инстанции требуют введения своей документации. Вот если бы ее каким-то образом, упорядочить, было бы проще. Галоўны інжынер прадпрыемства Віктор Сідарэнка наглядна дэманструе ўсю дакументацыю, якую даводзіцца весці штодзень. Папяровая валакіта забірае шмат працоўнага часу, і гэта замест таго, каб займацца сваімі непасрэднымі абавязкамі, арганізоўваць вытворчы працэс. Тут выпускаюць упакоўку для абутковай галіны, мэблевых кампаній і шэрагу буйных прадпрыемстваў краіны. Увесь тэхналагічны працэс поўнасцю аўтаматызаваны, створаны камфортныя і бяспечныя умовы для работнікаў. Наогул ахове працы, тэхніцы бяспекі тут надаюць першаснае значэнне і робяць гэта не дзеля правяраючых. Сучасная вытворчасць патрабуе і сучасных падыходаў да арганізацыі працы. Тым не менш, гэта не спыняе кантралёраў. І тут, як кажуць, хто захоча знайсці, абавязкова знойдзе. Па словах кіраўніка прадпрыемства, ніводная праверка не завяршылася без пакарання. Хотелось бы, чтобы контрольные органы стали скорее не карающими, а консультативными и помощниками. Чтобы люди для того, чтобы начать бизнес или как-то его улучшить, могли позвонить и сказать, позвонить в МЧС, пригласить к себе пожарного инспектора и сказать: у меня есть бюджет в 1000 рублей. Что я могу самое главное сделать на эту 1000 рублей? И чтобы инспектор ему сказал: вот это в первую очередь, это во вторую, это в третью, все, 1000 закончилась, будет следующая 1000, позвони мне, мы решим, как ее лучше оптимально вложить. Это правильный подход. Но для этого надо политика государства на уровне начальников этих служб, республиканских, областных и так далее. Прадстаўнікі дзелавых кола выступаюць за ўнясенне змяненняў у закон об бюджете и перагляд системы финансового покарания. В законе о бюджете есть статья «Пополнение бюджета за счет штрафов, пени и прочих карающих мер». И, естественно, она же ведь из чего-то складывается. Значит, для контрольных, надзорных органов доводятся цифры, которые они должны выполнять. А коли они доводятся, люди, исполняя свои обязанности, обязаны их исполнять. Поэтому просили оставить эту графу, но сделать так, как в России. Там есть эта графа и указано, куда можно расходовать эти деньги. То есть вот поступление от этого, допустим, в федеральный бюджет, но там никто не диктует, какие-то должны быть суммы. Поэтому вот это наше было предложение. На наш взгляд, от этого очень многое зависит. На думку прадпрымальнікаў, карэкціроўкі патрабуюць нарматыўныя і заканадаўчыя акты, якімі кіруюцца кантралюючыя наглядныя органы. Многія з іх не адпавядаюць сучасным рэаліям.
Не пакарання, а дапамогі чакаюць суб'екты малога і сярэдняга бізнесу ад дзяржаўных кантралёраў і наглядных органаў. Зараз ад іх будзе залежаць, наколькі хутка ўдасца рэалізаваць дадзеныя ўстаноўкі прэзідэнта. Свае прапановы аб паляпшэнні дзелавога клімату ў краіне прадстаўнікі бізнес-суполкі вынесуць на абмеркаванне асамблеі дзелавых колаў, якая адбудзецца ў рамках тыдня прадпрымальніцтва 1 сакавіка ў Мінску. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка і Леонид Табола. Навіны Віцебск. Нарошчваць экспорт, ствараць умовы для рэалізацыі інавацыйных прапаноў і прыцягваць замежныя інвестыцыі. Як прадпрыемствам вырашаць гэтыя задачы і чым ім можа дапамагчы ўлада, абмяркоўвалі ўдзельнікі выязнога прэзідыума абласнога савета дэпутатаў. Яны наведалі некалькі віцебскіх вытворцаў, экспарцёраў інавацыйнай прадукцыі. Іх вопыт могуць выкарыстоўваць іншыя прадпрыемствы рэгіёну, упэўніліся дэпутаты і наш корэспандэнт Інна Кірыенкова. Мясцовыя органы ўлады павінны аказваць садзейнічанне і падтрымку інвестару, які зацікаўлены ў развіцці высокатэхналагічнай вытворчасці. Станоўчыя прыклады такога ўзаемадзеяння ёсць. Узяць, да прыкладу, віцебскае прадпрыемства «Монолит» па вытворчасці мікраэлектронных камплектуючых, якому былі перададзены акцыі дзяржавы. Зараз гэта адзін з буйнейшых у рэспубліцы экспарцёраў прадукцыі. Большая частка яе ідзе на расійскі рынак – 96% ад агульнага аб'ёму. Астатнія амаль 4% – рынкі краін далёкага і блізкага замежжа. Тут выпускают до 10 тысяч найменняў прадукцыі. Депутатам наглядна дэманструюць і новую лінейку тавару, з якой вытворцы ўжо заўтра намерены выходить на замежныя рынкі. Это новые изделия, которые, в принципе, полностью заменяют весь импорт. То есть весь Китай мы можем заменить полностью. То есть вот уже мы подобрали все, что только можно. Прадпрыемства высокатэхналагічнае, закуплена сучаснае абсталяванне, увесь працэс вытворчасці поўнасцю аўтаматызаваны. Дырэктар прадпрыемства Акіф Гасымаў знаёміць дэпутатаў з асноўнымі вытворчымі працэсамі, звяртаючы ўвагу на высокі ўзровень культуры вытворчасці і падрыхтоўку кадраў. Усё гэта дазваляе пазбягаць нават самых мінімальных памылак, што асабліва недапушчальна ў вырабе падобнай прадукцыі. Яна запатрабавана на рынку, а значыць няма праблем і со сбытом. На примере сегодня работы Витебского горисполкома и Витебского городского совета депутатов именно показали, что там, где есть понимание между инвестором, там, где есть понимание между собственником и органами исполнительной власти, где есть поддержка, там сегодня развивается бизнес. Ну и, конечно, хотели сегодня, опять же, на примере современных предприятий показать, что сегодня развивается наша промышленность, что по многим параметрам мы и первые, и единственные на просторах СНГ, что есть хорошие перспективы для дальнейшего роста. Тым не менш, улічваючы няпростую эканамічную сітуацыю, некаторыя прадпрыемствы сёння вымушаны скарачаць аб'ёмы паставак. Каля 10 віцебскіх суб'ектаў гаспадарання наогул знізілі аб'ёмы выпускаемай прадукцыі ў параўнанні з леташнім. Патрэбны кардынальныя меры. Выход здесь видится не только в активной работе с имеющимися субъектами хозяйства, но и в создании в городе новых предприятий, организаций реального сектора экономики, в том числе с иностранным капиталом. На 2017 год ситуация в реальном секторе экономики диктует условия создать в городе не менее 80 новых предприятий. И упор необходимо сделать на создание предприятий с иностранным капиталом. Сёлета неабходна прыцягнуць не менш за 14 мільёнаў долараў замежных інвестыцый у рэальны сектар эканомікі. Для выканання гэтай задачы патрэбна зладжаная работа ўсіх прамыслоўцаў і мясцовых уладаў з тым, каб забяспечыць развіццё экспартаарыентаванай вытворчасці, стварэнне новых працоўных месцаў, нарошчванне аб'ёмаў знешнеэканамічнага гандлю. Інна Кірыенкова, Ян Пчэльнікаў, Навіны Віцебск. Беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка» плануе ўвесці ў эксплуатацыю абноўлены віцебскі футравы камбінат у канцы 2017 года. Прадпрыемства будзе аўтаномным вытворчым комплексам са сваёй кацельняй, падводам вады, ачышчальнымі збудаваннямі і складскімі памяшканнямі. У ходзе рэканструкцыі плошча прадпрыемства павялічылася амаль у 2 разы. Акрамя футравага камбіната тут будзе размяшчацца і кушнерская вытворчасць. Пашыў гатовага адзення, плануецца і выраб футра для абутку. Прадпрыемства будзе працаваць па поўным тэхналагічным цыкле з гадавой магутнасцю перапрацоўкі 300 тысяч шкур аўчыны і 250 тысяч шкур пушной сыравіны. Там будут объединены 4 фабрики. Это по переработке пушнины, по переработке овчины и также пошиву изделий из пушнины будет фабрика и по пошиву из овчины. Поэтому с собственными очистными, я думаю, что это предприятие, скажем, не только в Витебской области, оно и на постсоветском пространстве оно уникальное. У
Плануецца, што першыя некалькі гадоў для суправаджэння вытворчага працэсу на кожным участку будуць запрашацца замежныя тэхнолагі з Італіі і Грэцыі. Адкрытае акцыянернае таварыства «Віцязь» плануе запусціць серыйную вытворчасць электразарадных станцый для аўтамабіляў. Зараз узоры праходзяць тэхнічнае выпрабаванне. Скарыстацца самой устаноўкай аматары зялёных аўто змогуць праз некалькі тыдняў. Яе ўсталююць на стаянцы на праспекце будаўнікоў у абласным цэнтры. Акрамя таго, распрацоўваюцца праекты па размяшчэнні электразарадак на аўтазаправачных станцыях. Тэму працягне Віктор Праліч. Віцебскі завод «Віцязь» адным з першых уключаны ў дзяржаўную праграму развіцця інфраструктуры і электрамабільнага транспарту ў Беларусі. Разлічана яна на 2016-2025 гады. На плечы віцебскага прадпрыемства лягла распрацоўка і вытворчасць электразарадных станцый сумесна з адной з французскіх кампаній. Зараз завод ужо завяршае іспыты зарадных агрэгатаў. Этот аппарат представляет собой блок нагрузок, который имитирует полный режим зарядки автомобиля. То есть 32 ампера, трехфазная сеть нагружена. Для того, чтобы автомобиль сюда невозможно доставить в испытательный центр, а испытания должны проходить при полной нагрузке зарядной станции. Близится завершающий этап испытаний. Магутнасць такой станцыі дазволіць зарадзіць зялёнае аўто ўсяго за 2-3 гадзіны. Гэтага будзе дастаткова, каб машына змагла пераадолець шлях ад 150 до 350 кіламетраў. Выкарыстанне станцыі таксама будзе нескладаным. Для гэтага ўжо распрацаваны прыдатак для мабільнага тэлефона і абслугоўваючыя карты. В этот момент также передаются данные о потребляемой электроэнергии на сервер сбора данных. То есть можно, скажем, для оператора или же для службы, которая осуществляет биллинг, анализировать собранные данные, на базе этого производить конечный расчет. Спецыялісты ўпэўнены, што з электрамабілямі будучае. Зараз, праўда, в обласці пахваліцца няма чым. Па дарогах Віцебска раз'язджаюць усяго 5 электрааўтамабіляў. Аднак не выключана, што ў бліжэйшым будучым іх колькасць пачне расці. Тым больш, што хутка электразарадныя станцыі прапішуцца не толькі на вуліцах гарадоў, але і на буйных АЗС. Сёлета ж серыйны выпуск зарадных станцый з канвеера пачне і само прадпрыемства. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У сфарміраваны фондам «Віцебск аблмаёмасць» пералік аб'ектаў сферы адукацыі, якія не выкарыстоўваюцца, уключаны больш за 90 будынкаў. Продаж праз аўкцыёны – самы эфектыўны спосаб уключэння іх у гаспадарчы абарот. Перспектывы пры гэтым могуць быць самымі рознымі. Арганізацыя вытворчасці сервісных і турыстычных аб'ектаў, рэканструкцыя пад жыллё. Так, у лютым новы ўладальнік з'явіўся ў былой Латыголіцкай базавай школы Чашніцкага раёна. Айчынны інвестар набыў комплекс будынкаў агульнай плошчай больш за 3000 квадратных метраў, а таксама права 20-гадовай арэнды зямельнага ўчастка. У планах арганізацыі тут новыя вытворчасці. На днях на аўкцыён за адну базавую велічыню выставяць будынак былой школы ў вёсцы Пронская Лёзненскага раёна і з паніжэннем першапачатковага кошту на 50% пабудову дзіцячага садка ў вёсцы Новы Буліцк Гарадоцкага раёна. Аграрыі Віцебскай вобласці намераны ў 2017 годзе нарошчваць аб'ёмы сельскагаспадарчай прадукцыі за кошт развіцця буйнатаварнай вытворчасці. Вынікі перспектывы работы аграрнай галіны абмеркавалі на гэтым тыдні на калегіі камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні Віцебскага аблвыканкама. Сёлета працягнецца будаўніцтва сучасных жывёлагадоўчых комплексаў пры малочных заводах, буйных гаспадарках і інтэграцыйных структурах. У тым ліку з прыцягненнем кітайскіх інвестыцый плануецца ўвод 3 сучасных малочна-таварных фермаў. З тым, каб вывесці свінагадоўчую галіну на эфектыўны ўзровень развіцця, у рэгіёне будуць стварацца сучасныя рэпрадуктыўныя фермы. Нягледзячы на неспрыяльныя ўмовы надвор'я, летась Віцебская вобласць назапасіла ў дастатковай колькасці кармоў – 29 кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. І як вынік, сёлета захоўваецца станоўчая дынаміка па валавой вытворчасці жывёлагадоўчай прадукцыі – 107% да ўзроўню мінулага года. Зараз жа першачарговая задача аграрыяў як след падрыхтавацца да правядзення вясенне-палявых работ.
Закупаем технику новую. У нас до апреля месяца более 300 единиц новой техники поступит в интеграционные структуры. Вот. Мы на сегодняшний день ведем подготовку техники, которая у нас в хозяйствах имеется. Мы приняли распоряжение облсполкома, создали специализированные точки по ремонту техники. Приняли распоряжение, направили однодневную выручку с молока на закупку техники. Не на закупку, на ремонт техники, на оплату ремонта техники. Поэтому в этом направлении работаем. Ведем работу по накоплению минеральных удобрений. Сегодня под полную потребность имеются семена засыпанные. То есть мы готовимся к проведению весенне-полевых работ. Для большасці гаспадарак праблемным застаецца набыццё мінеральных тукаў. Летась на палеткі в обласці было ўнесена толькі трэць ад неабходнага. Тым не менш, патрабаванні жорсткай тэхналагічнай дысцыпліны і правядзення пасяўной у аптымальныя тэрміны застаюцца нязменнымі. А зараз у праграме «7 дзён» час фінансавых навін. Іх прадставіць вядучы спецыяліст дырэкцыі Белінвестбанка па Віцебскай вобласці Алина Колокольчикова. Добрый день, Алина. Здравствуйте. В ближайшие несколько минут я расскажу о главных финансовых новостях нашей страны, которыми запомнилась уходящая неделя. На фоне замедления инфляционных процессов с 15 февраля Национальным банком снижена действующая ставка рефинансирования с 17 до 16% годовых. Безусловно, снижение ставки положительным образом скажется на состоянии делового рынка и сделает кредитные ресурсы более доступными и привлекательными. 14 февраля Советом министров и Национальным банком Республики Беларусь утвержден план по сокращению использования в расчетах иностранной валюты. В частности, планом предусмотрен уход от доллара как эквивалента при формировании тарифов, ставок и цен. Это, в свою очередь, будет способствовать дальнейшему укреплению доверия к национальной валюте. В январе текущего года, отмечает регулятор, вклады населения в белорусских рублях увеличились на 3,6%. Отток валютных накоплений замедлился. По данным Главного управления Национального банка Республики Беларусь по Витебской области, по состоянию на 1 февраля сумма вкладов в расчете на одного жителя региона составила 1428 белорусских рублей. А теперь коротко о курсах валют. На протяжении всей недели белорусский рубль продолжил тенденцию укрепления к доллару и евро. Курс доллара снизился до 1 рубля 87 копеек. Официальный курс европейской валюты к концу недели составил 1 рубль 97 копеек. Ниже таких отметок доллар и евро не опускались уже более 400 дней. Курс российского рубля, напротив, укрепился и достиг в четверг своего 4-недельного максимума. По итогам пятничных торгов российский рубль остановился на отметке в 3 рубля 27 копеек. Это были главные финансовые новости уходящей недели с Белинвестбанком. Дякую, Алина. Гэта інфармацыйная праграма «7 дзён» і мы працягваем. Кіраўніцтва адміністрацыі прэзідэнта правяло выязныя прыёмы па пытаннях рэалізацыі нормаў дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. У Віцебску з грамадзянамі сустракаўся памочнік прэзідэнта Беларусі, галоўны інспектор па Віцебскай вобласці Александр Пазняк. Замест запланаваных 3 гадзін больш за 5. Прыём працягваўся да апошняга чалавека. Так амаль 50 грамадзян змаглі атрымаць адказы на розныя пытанні. З якімі праблемамі да памочніка прэзідэнта прыходзілі людзі, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Мастак-афармитель Антоніна Козлова страціла працу 3 гады таму. Пачаліся сур'ёзныя праблемы са здароўем. Жудасны дыягназ – лімфастаз ніжніх канечнасцяў. Знайсці новую працу па сілах не змагла. Зараз 39-гадовая жанчына ледзь ходзіць па кватэры. Гадуе дачку-школьніцу. Капеечны алімент ад былога мужа ды пенсія мамы. Вось і ўсе прыбыткі сям'і з 3 чалавек. Зараз Антоніна Козлова збірае дакументы для афармлення інваліднасці. Нядаўна атрымала ліст аб неабходнасці выплаты збору на финансование державных выдатков. Я дома, в принципе, сидеть и не люблю. Я люблю работать, что-то делать, в принципе. Если бы у меня ноги не болели, не было такой болезни, как сейчас. Конечно, я бы работала. Я по-любому нашла работу себе. Даже пускай бы пошла бы, не знаю, кондуктором, тем же самым. Я пошла бы даже, может, работать. Говорю, если бы не мои ноги.
На прыём да памочніка прэзідэнта, галоўнага інспектара па Віцебскай вобласці, запісалася маці хворай жанчыны. Складаную жыццёвую сітуацыю гэтай сям'і разгледзелі уважліва. Параілі звярнуцца з заявы ў Віцебскі гарвыканкам, дзе камісія разгледзіць усе пытанні і, магчыма, вызваліць хворую жанчыну ад выплаты збору. А яшчэ паабяцалі поўнае медыцынскае абследаванне. На приеме сказали, что помогут, вот, но надо обязательно, чтобы, значит, давали не только выписку вот этих там заболеваний, куча, вот, а чтобы она полежала в больнице. Да, пообещали просмотреть этот вопрос, что, может, и помогут. Да кожнага індывідуальны падыход. Асобныя праблемныя пытанні вырашаліся адразу, на месцы. Так, некаторым грамадзянам дапамогуць знайсці працу. Па некалькіх справах Управленню аховы здароўя Віцебскага аблвыканкама дадзена даручэнне правесці медыцынскае абследаванне грамадзян і ўстанавіць ступень іх працаздольнасці. Але былі і тыя, каму давялося яшчэ раз растлумачыць, што нежаданне працаваць – справа асабістая, але выплата падаткаў – справа агульная. Когда мы встречаемся с фактами, люди годами не работают, и хотя бы это подстегнет к тому, чтобы, действительно, даже не для государства работать, хотя бы помогать вот тем матерям, которые вот приходят 70-80 лет, и которые выгораживают своих детей, которые достаточно трудоспособные, которые годами могли бы работать, но не работают. Поэтому в этом я считаю, что плюс декрета. Сямейнае становішча, колькасць дзяцей, пажылыя бацькі, частыя захворванні. Прымаючы рашэнне, камісія ўлічвае абсалютна ўсе жыццёвыя абставіны, з якімі сутыкнуўся грамадзянін. Канчатковае рашэнне прымаецца большасцю галасоў. Так, у Віцебскай вобласці амаль палова жыхароў, якія падалі заяву, поўнасцю альбо часткова вызваленыя ад выплаты збору на фінансаванне дзяржвыдаткаў. Аднак гэтыя лічбы прамежкавыя, яны хутка мяняюцца, бо на разглядзе знаходзіцца яшчэ некалькі соцень заяў. Часцей за ўсё адмаўляюць за адсутнасці падстаў і дакументаў, якія пацвярджаюць цяжкую жыццёвую сітуацыю. Настасья Броўка, Леонид Табола. Навіны, Віцебск. У Віцебскай вобласці працягваюць работу камісіі па разглядзе заяў грамадзян аб вызваленні ад выплаты збору на фінансаванне дзяржрасходаў. Усяго ў рэгіёне пададзена амаль 1100 зваротаў, з іх разгледжана больш за 700. Амаль 50% заяў задаволены поўнасцю альбо часткова. Асноўная маса зваротаў прыпадае на Віцебск, дзе зарэгістравана больш за ўсё плацельшчыкаў дадзенага збору ў рэгіёне. Кожны выпадак разглядаецца ў індывідуальным парадку. Члены камісіі падкрэсліваюць, што даведкі з месца працы за межамі Беларусі правяраюцца падатковымі органамі. Працягваецца праца па вызначэнні грамадзян, якія не ўдзельнічаюць у фінансаванні дзяржаўных выдаткаў. В областные налоговые службы обратилось 12 370 граждан с заявлениями и представлением документов об отсутствии обязанности у них уплаты сбора на финансирование государственных расходов. По результатам рассмотрения налоговыми службами в 95% принято решение об аннулировании сборов, и у людей отпала необходимость уплачивать этот сбор. Все граждане, которым были направлены извещения, либо которые получили отказ в налоговом органе, эти 5%, если они считают, что они находятся в трудной жизненной ситуации, они имеют возможность обратиться в комиссии, которые созданы при каждом горрайисполкоме для рассмотрения вопроса об освобождениях от уплаты сбора на финансирование государственных расходов. Дэкрэт нумар 3 ўжо дае свае станоўчыя вынікі. Скарачаецца ценявая эканоміка, забяспечваецца стабільнасць працоўных рэсурсаў прадпрыемстваў, а таксама вяртаюцца да нармальнага жыцця тыя, хто раней вёў асацыяльны лад жыцця. Так, толькі ў Віцебску з моманту пачатку дзеяння дэкрэта амаль на 15% павялічылася колькасць грамадзян, якія сталі на ўлік у цэнтр занятасці. 15 лютага ў Віцебску ля помніка воінам-інтэрнацыяналістам Боль адбыўся жалобны мітынг. Ён быў прысвечаны Дню памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў і 28-й гадавіне вываду савецкіх войскаў з Афганістана. На сцяне памяці ля помніка імёны 151 ураджэнца Віцебшчыны, якія не вярнуліся з запаленай вайной зямлі. Сярод іх шмат салдатаў 103-й Віцебскай гвардзейскай паветрана-дэсантнай дывізіі і лётчыкаў 339-га палка ваенна-транспартнай авіяцыі. І першыя пахавальныя лісты з далёкай усходняй краіны прыйшлі менавіта ў дамы віцяблян. Аддаць даніну павагі сабраліся ўдзельнікі той вайны, маці і сваякі загінуўшых, неабыякавыя да гэтай трагедыі гараджане. Падрабязнасці ў Сергея Місурагіна.
З тых часоў мінула ўжо 28 гадоў. Аднак памяць аб Афганістане, які змяніў жыццё некалькіх пакаленняў, застаецца нязменнай і балючай. Гэтая вайна амаль 10 гадоў касавала лёсы і душы савецкіх салдат і афіцэраў. Вогненнымі дарогамі, выконваючы свой інтэрнацыянальны доўг, прайшлі 32 тысячы нашых землякоў. Адным з іх не было наканавана вярнуцца на радзіму, іншым пашчасціла зноў убачыць родных і блізкіх. Жена, значит, следующее, значит, сделала. Значит, она настолько переживала за меня, что там, значит, такая обстановка сложная, военная. Никогда в жизни она не ходившая в церковь. Пошла в церковь, поставила свечку и молилась за мое здоровье, чтобы я остался живой. Мы сейчас встречаемся в школах. Очень приятно, что наши местные власти относятся к нам, десантникам, с уважением и почтением. В Первомайском районе названы улицы, открыты в школах уголки славы наших гвардейцев, которые учили в школе и до конца выполнили свой воинский долг в Афганистане. И гордимся тем, что 28 человек нашей дивизии получили звание Героя Советского Союза. Падзеі ў Афганістане поўная драматызму старонка гісторыі. Вайна – гэта не толькі мужнасць, адвага, гонар і воінскі дух. Яна нясе разруху і смерць. 151 урадженец Витебщины додому з Афганистана так и не вернулся. Закончилась кровопролитная беспощадная война, на которой мы потеряли много воинов наших, которые с доблестью и честью, несмотря ни на что ни говорили об этой войне, правильная она или неправильная, но наши воины доблестно и с честью выполнили свой долг. Для воінаў-інтэрнацыяналістаў 15 лютага асаблівая дата. З аднаго боку, гэта дзень сустрэчы старых сяброў, радасць таго, што ўсё ў мінулым, з другога дзень смутку і жалобы. Аддаць даніну памяці героям да помніка боль сёння прыйшоў і старшыня Витебскага областного совета депутатов. Не войди наш ограниченный контингент в Афганистан, буквально через пару лет уже ревизионисты и маджахеды находились бы на территории наших среднеазиатских республик, и эта война могла бы полыхнуть полностью по всему Советскому Союзу. Потому что то, что было сделано, я считаю, что это действительно было подвиг, и сегодня даже никакими моментами нельзя это рассматривать как какое-то неправильное решение. Вайскоўцы, родные и близкие загінуўшых, прадстаўнікі областной и городской улады прынялі ўдзел у мітынгу рэквіеме. Жыхары областного центра схілілі галовы у хвіліне маўчання і усклалі кветкі да монумента воінам-інтэрнацыяналістам, а залпы салюта абвясцілі аб памяці загінуўшым і славе жывым. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, Новины Витебска. У Витебску увекавечылі памяць земляка, лейтенанта Сергея Чарнышова. Яго жыццё абарвалася ў небе над Афганістанам. Выпускнік Сызранскага военнага авіяцыйнага вучылішча, лётчык-штурман верталёта праслужыў у Афганістане менш за месяц. Але за гэты час паспеў зрабіць 19 баявых вылетаў. У рокавым апошнім загінуў увесь экіпаж верталёта. Лейтенанту Чарнышову тады было 23 гады. Пасмяротна ён узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі. На будынку, дзе знаходзілася родная 12-я школа героя, открыли мемориальную дошку. Несмотря на то, что прошло столько много лет, боль, она все равно остается. Остается, глядя на детей. Сейчас уже на внуков. Вместе с тем, гордость за наших военнослужащих, которые оправдали надежды нашего государства, воевали, чем-то помогли афганскому народу. Для Витебска слово «Афганистан» имеет значение по причине того, что здесь дислоцировалась 103-я гвардейская воздушно-десантная дивизия. Первая начала боевые действия, и последняя оттуда вышла, погибших провозили. И это все проходило через сердца и души жителей города. Інтэрнацыянальны доўг у Афганістане выконвалі больш за 6 тысяч ураджэнцаў Віцебскай вобласці. У рэгіёне ідзе работа па ўвекавечванні памяці загінуўшых. Мемарыяльныя дошкі ўстановяць на навучальных установах, дзе вучыліся будучыя героі. Узаемадзеянне грамадскіх арганізацый у патрыятычным выхаванні. У Віцебску прайшло сумеснае пасяджэнне прэзідыума абласнога аб'яднання прафсаюзаў, абкама Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі і абласнога савета ветэранаў. У мінулым годзе гэтыя арганізацыі актыўна супрацоўнічалі і правялі больш за 30 сумесных мерапрыемстваў. Асаблівая ўвага ветэранам і ўдзельнікам Вялікай Айчыннай вайны. У Віцебскай вобласці ў рамках святкавання 71-й гадавіны перамогі грамадскія арганізацыі прынялі ўдзел у
ў зборы сродкаў на рэканструкцыю воінскіх могілак на Успенскай горцы ў Віцебску. Мемарыяла прарыў ва ўшачах і самі прымалі ўдзел у аднаўленчых работах у якасці валанцёраў. Усяго прафсаюзнай арганізацыі вобласці ў 2016 годзе ветэранам вайны і працы моладзі аказалі матэрыяльную дапамогу на суму больш за 300 000 белорусских рублей. В прошлом году был реализован ряд проектов совместных, среди которых, можно сказать, это музей БУС «Цветы Великой Победы», который был очень известен. В прошлом году получил большую популярность, он объездил всю страну, и жители Витебска и Орши тоже имели возможность посетить музей БУС. Мы, реализуя, например, работу, направленную на социальную поддержку ветеранов, организуем ее, безусловно, во взаимодействии с советами ветеранов как наших учреждений, так и с городскими районными структурами ветеранов. То же самое касаемо молодежной политики, все это совместно. Гарантыяй у сферы сацыяльнай абароны моладзі забяспечаны больш за 35 000 студэнтаў і навучэнцаў. Пры абласным аб'яднанні прафсаюзаў дзейнічае моладзевы савет, 22 прадстаўнікі прафсаюзных арганізацый, навучальных устаноў і працоўных калектываў. У год культуры больш за 1500 чалавек прынялі ўдзел у рэспубліканскім прафсаюзным конкурсе творчасці працоўных калектываў «Новыя імёны Беларусі-2016». Супрацоўніцтва вядучых грамадскіх арганізацый будзе працягнута і ў наступным годзе. У Віцебску на гэтым тыдні пачаўся суд над дырэктарам турфірмы, якая абвінавачваецца ў прысвойванні грошай кліентаў. Рэзанансная справа скалыхнула горад у жніўні 2016-го, калі першыя падманутыя турысты звярнуліся да праваахоўнікаў. Як высветліла следства, пазычаць грошы быццам бы на развіццё свайго бізнесу жанчына пачала яшчэ ў снежні 2007 года. Даўгі ў дзесяткі тысяч долараў раслі як снежны ком, але дырэктар турфірмы іх не вяртала. Урэшце, без замежнага адпачынку засталіся і кліенты турыстычнага агенцтва, якія аплацілі туры і візы. Як лічыць следства, жанчына за некалькі гадоў прысвоіла больш за 235 000 рублёў. Падсудная старанна хаваецца ад тэлекамер і заўважна хвалюецца. У зале суда памочнік пракурора больш за паўгадзіны зачытвае абвінавачванне. А для журналістаў тлумачыць, гэты працэс хуткім не будзе. Суду неабходна выслухаць некалькі дзесяткаў сведкаў і знайсці адказ на самае вострае пытанне, куды пайшлі ўсе присвоенные жанчиной гроши. Первое судебное заседание в отношении гражданки, которая обвиняется в совершении преступлений, предусмотрено частью 4 статьи 209 Уголовного кодекса, это мошенничество, совершенное в особо крупном размере. Также части 3 статьи 210 Уголовного кодекса Республики Беларусь, это владение имуществом путем злоупотребления служебного положения. Санкция данной статьи предусматривает до 10 лет лишения свободы. Вопрос о том, где в настоящее время денежные средства, будет уточняться у обвиняемых в ходе судебного заседания. З моманту прад'яўлення абвінавачвання жанчына знаходзіцца пад вартай. Сваю віну яна прызнала толькі часткова і адмаўлялася даваць паказанні. На аўтамабіль дырэктара і маёмасць турыстычнай фірмы следчыя наклалі арышт. Усе пацярпелыя зараз могуць патрабаваць кампенсацыі матэрыяльнага ўрону і маральнай шкоды. Мы будзем сачыць за ходам судовага працэсу. Напружанай застаецца абстаноўка на дарогах в области. С пачатку года ў дарожна-транспартных здарэннях загінулі 8 чалавек, каля 40 атрымалі траўмы. Нягледзячы на сумны чужы вопыт, папярэджанні і прафілактычныя мерапрыемствы, і пешаходы і вадзіцелі працягваюць парушаць правілы дарожнага руху. Куды спяшаюцца вадзіцелі і што вымушае пешаходаў перабягаць дарогу на чырвоны сігнал светлафора? У рэйдзе разам са службай Дзяржаўтаінспекцыі высвятляла наш корэспандэнт Юлія Устінова. 13 лютага о палове 3 гадзіны ночы ў Аршанскім раёне 17-гадовы вадзіцель, навучэнец ліцэя, не справіўся з кіраваннем. Аўтамабіль на летняй гуме вылецеў у кювет і ўрэзаўся ў дрэва. У выніку 22-гадовы пасажыр ад атрыманых траўмаў загінуў на месцы. Вадзіцель і яшчэ адзін пасажыр з цяжкімі траўмамі ў рэанімацыі. Узбуджана крымінальная справа, якая можа быць перакваліфікавана, калі стане вядома, што вадзіцель быў у стане алкагольнага ап'янення. Вядзецца следства. У Полацкім раёне 10 лютага вадзіцель легкавушкі збіў пенсіянера у некальких метрах от зебры. Мужчина загинул на месте. Управление госавтоинспекции по Витебской области принято решение об массированной отработке и о массированных мероприятиях, направленных на профилактику дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов.
Поэтому 10, 11, 12 мы проводим широкомасштабные мероприятия по выявлению нарушений правил дорожного движения. У спецыяльным комплексе мерапрыемстваў «Пешаход» задзейнічаны ўвесь асабовы састаў. Асаблівая ўвага нерэгулюемым пешаходным пераходам і месцам, дзе ДТЗ адбываліся неаднойчы. Мэта – папярэдзіць магчымыя здарэнні. Вечар пятніцы. Некаторыя так спяшаюцца, перабягаючы дарогу ва неўстаноўленых месцах, што нават не заўважаюць супрацоўнікаў ДАІ. Рэзкі гукавы сігнал і патрабаванне спыніцца астуджваюць запал парушальнікаў. За 3 дні правядзення спецыяльных комплексных мерапрыемстваў «Пешаход» у рэгіёне выяўлены 30 нецвярозых вадзіцеляў. На 80 складзены пратаколы за няпропуск пешаходаў. Да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне правіл дарожнага руху прыцягнуты больш за 500 пешаходаў. Хочацца верыць, што гэты урок парушальнікі засвоілі. Юлія Устінова, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. Дубровінскі, Талачынскі і Арчанскі раёны сталі пляцоўкай для вучэнняў МНС. Тут адпрацоўвалі штучныя экстранныя сітуацыі. Дапамога людзям, якія трапілі ў снежны палон на аўтадарозе, аварыя на кацельнай дзіцячага дома і абвальванне даху на будынку аўтапарка. За вучэннямі сачыла кіраўніцтва абласнога ўпраўлення МНС. Адзнакі будуць выстаўлены пазней, але першыя вынікі падведзены. Якія, ведае Віктор Праліч. Аршанскі раён, трасса М8. Тут, па легендзе вучэнняў, 12 аўтамабіляў трапілі ў ДТЗ. Ёсць больш за 20 пацярпелых. За вялікі снегапады ўтварыўся 9-кіламетровы аўтамабільны затор. Неспрыяльныя умовы надвор'я пагаршаюць сітуацыю. Патрабуецца расчыстка дарог. На месцы здарэння сцягваюцца ўсе неабходныя службы і спецтэхніка. Тут жа разгортваецца штаб МНС. 3 кареты скорой помощи. 3 кареты скорой помощи. 2 обычной проходимости, 1 повышенной проходимости, автомобиль УАЗ со второй подстанции. Хорошо, вас понял. Сколько человек находится? Здесь находится 12 человек скорой помощи. Распрацоўваючы легенду раптоўных вучэнняў, спецыялісты ўлічылі практычна ўсе пытанні, якія здараюцца падчас зімовай непагадзі. Вырашыць праблемы сіламі толькі ратаўнікоў і медыкаў удаецца не заўсёды. Як паказалі цыклоны Эмы і Хавьер, пры такіх абставінах патрабуюцца дадатковыя людзі і тэхніка. Все организации района, которые обладают необходимыми ресурсами и людскими, и транспортными, и необходимой техникой, все привлекаются в аналогичных ситуациях. В обязательном порядке, безоговорочно, никаких причин для отказа к работе в данной ситуации не принимается. Узаемадзеянне экстранных службаў адпрацавалі і на яшчэ адным аб'екце. Па легендзе, у дзіцячым доме адбылося адключэнне цеплазабеспячэння. У інтэрнаце на каранціне знаходзяцца 3 выхаванцаў, астатнія на занятках. Іх вырашана вывезці. На месца прыбывае мабільная кацельня. Для ліквідацыі аварыі прыязджаюць спецыялісты газавай службы. Постоянный контроль загазованных объектов. При необходимости мы отключаем подачу газа природного на котельную и периодически, значит, контроль постоянный 50-метровой зоны, значит, самого непосредственно дома-интерната, смежных коммуникаций и жилых домов. Конечно же, основная цель – это обеспечить совершенствование взаимодействия, совершенствование реагирования. И одна из немаловажных задач – это подготовка руководителей ликвидации чрезвычайных ситуаций для принятия грамотных управленческих решений по управлению силами и средствами. Аршанскі раён не адзіны, дзе праходзілі раптоўныя вучэнні, схемы ліквідацыі няштатных сітуацый адпрацавалі ў Талачынскім і Дубровінскім раёнах. У канцы лютага пройдзе пасяджэнне камісій па надзвычайных сітуацыях, дзе будзе выстаўлена ацэнка дзейнасці раённых аддзелаў МНС. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны, Аршанскі раён. Больш за 120 тысяч культурных мерапрыемстваў, 8 міжнародных фестываляў і больш за 30 абласных і рэспубліканскіх форумаў. У гарадку на калегіі галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі падвялі вынікі года культуры. 2016 запомніцца шматлікімі яркімі падзеямі, творчымі паездкамі і заслужанымі ўзнагародамі. А Віцебскі аблвыканкам прызнаны лепшым у Беларусі ў сферы рэалізацыі культурнай палітыкі. Настасья Броўка падрабязней. Гарадоцкі раён беражліва захоўвае нацыянальныя традыцыі і развівае сучасныя тэндэнцыі ў розных відах мастацтва. Год культуры для самага паўночнага рэгіёна вобласці адзначаны шматлікімі яркімі падзеямі, фестывалямі, канцэртамі і выступленнямі. Каля 4000 разнастайных мерапрыемстваў, 20 раённых святаў і конкурсаў. А яшчэ заслужанымі ўзнагародамі. Лаўрэатам рэспубліканскага конкурсу «Чалавек года культуры» стала народны майстар, дырэктар Дома рамёстваў і фальклору
гарадоцкага района Марына Гушча. Яна прызнана лепшай у номінацыі «Народное дэкаратыўна-прыкладное мастацтва». Сначала мы возрождаем, сохраняем, возрождаем и развиваем. Вот, допустим, мы уже сохранили, возродили, а теперь у нас идет развитие. И на основе вот этих традиционных работ мы стараемся что-то создать новое. Ведь каждый мастер стремится что-то новое сделать. Адметным год культуры стал и для коллектива клуба майстроў Гарадоцкага дома рамёстваў и фольклору. Есть у нас такие особые успехи в этом году, которыми мы гордимся. Клуб майстров Городокского дома ремесел получил высокое звание «Заслуженный любительский коллектив Республики Беларусь». На сёння на Віцебшчыне дзейнічае больш за 1000 устаноў культуры. У кожным рэгіёне свой бренд. Развіваюцца народныя промыслы, умацоўваюцца сувязі з памежнымі рэгіёнамі. Зарабляюць і грошы. Летась 12 мільёнаў беларускіх рублёў. Гэта амаль 16% ад бюджэтных паступленняў. Ладзілася больш за 120 000 мерапрыемстваў. Насычаным на культурныя падзеі будзе и 2017 год науки. Творческое настроение мы, безусловно, перенесем и на 2017 год, потому что эти мероприятия у нас будут дополняться еще мероприятиями Дня белорусской письменности в Полоцке. Вы знаете, что это тоже очень ответственное такое мероприятие. 500 лет белорусского книгопечатания. И сейчас все вот наши настроения, намерения, они концентрируются в подготовке как объектов по городу Полоцку, так и подготовки самих мероприятий. Мы, пожалуй, единственная область, которая имеет в каждом своем регионе свой самобытный фестиваль. И наша задача, конечно, выводить их на совершенно уже другой уровень, чтобы они все были как минимум и республиканского значения, и, конечно, международного. Нездарма Витебскі аблвыканкам прызнаны лепшым у сферы рэалізацыі культурнай палітыкі сярод рэгіёнаў Беларусі. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг, навіны Гарадок. Славянскі базар у Віцебску пройдзе з 13 па 17 ліпеня. На гэтым тыдні стартаваў продаж квіткоў на канцэрты 26-го міжнароднага фестывалю мастацтваў. Частка білетаў паступіла ў продаж у касах горада Віцебска 17 лютага. А вось з 20 лютага купіць квіткі можна ў інтэрнэт-аператараў. Святочная прапанова ад дырэкцыі фестывалю, падарункавыя сертыфікаты, продаж якіх таксама пачынаецца ў канцы лютага. Яшчэ адзін сюрпрыз – абанемент на ўсе падзеі конкурсу маладых выканаўцаў. Да яго бонусам ідзе наведванне паўфіналу. Пакуль у праграме летняга амфітэатра 17 мерапрыемстваў, аднак канцэртаў можа быць і больш. Работа па фарміраванні праграмы працягваецца. Мы остаемся верны своей традиции, стараемся провести большое количество сольных концертов, сборных концертных программ и организовываем проведение концертов и 11, 12 июля, и 18, 19 июля. Мы начинаем продавать фестивальные билеты в кассах города Витебска. Мы остаемся верны все-таки зрителю Витебскому, потому что прекрасно понимаем, что жители нашего города, нашей области, они составляют, наверное, львиную долю все-таки зрительного зала на любом проекте. У сакавіку ў Мінску пройдзе і фінал нацыянальнага беларускага адбору, праслухоўванне канкурсантаў прафесійным журы, па выніках якога будуць вызначаны прадстаўнікі Беларусі ў міжнародных конкурсах фестывалю. Усяго 21 краіна прадставіць свае таленты. У 15-м міжнародным дзіцячым музычным конкурсе ўпершыню выказалі жаданне паўдзельнічаць Мексіка і ЗША. Колькасць гледачоў на славянскім базары ў Віцебску можа павялічыцца дзякуючы бязвізаваму рэжыму. Ён дзейнічае ў Беларусі ўсяго тыдзень, а гасцямі краіны ўжо сталі больш за 500 чалавек. Сярод іх грамадзяне амаль 40 краін – немцы, палякі, італьянцы, літоўцы, англічане. У лідарах Германія. З гэтай краіны да нас прыехаў 91 чалавек. Падарожнікі імкнуцца ўбачыць не толькі сталіцу. За 5 дзён дзеяння бязвізавага рэжыму госці з Італіі, Польшчы, Латвіі, Эстоніі паспелі наведаць Віцебскую вобласць. Да наплыву туристов готовы все отели предзвиння. По итогам 2016 года наш отель по оценкам проживающих в международной системе интернет-бронирования занял достойное высокое место. Первое место в Витебске, и в сегменте трехзвездочных отелей Беларуси мы находимся на 5-м месте. Это вот прежде всего мы сами себе даем оценку того, что мы готовы к принятию гостей.
В 2016 году даже против 2015 года на 55% повысился прием иностранных граждан. Вот в 2016 году их остановилось всего 5269 человек, из них 3540 это иностранные граждане, то есть 2/3 иностранных граждан против граждан Республики Беларусь, это были представители 56 стран. Приезжает много охотников Италии, Германии, они целенаправленно едут в наш город, и их пребывание как раз и было в таких от 3 до 5 дней. Поэтому они с радостью восприняли это, распространили у себя на родине, и поэтому появляются дополнительные группы и дополнительные заявки. Нагадаем, што 5-дзённы бязвізавы рэжым для грамадзян 80 краін пачаў дзейнічаць у Беларусі 12 лютага. Чакаецца, што з надыходам сезону водпускаў паток турыстаў павялічыцца. Тэмпераментная і вясёлая гісторыя. У Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа прэм'ера. Спектакль паводле п'есы Жана Батыста Мальера «Хітрыкі з Капена». Сапраўдная класіка, актуальная праз стагоддзі, упэўнілася Юлія Устінова. Мальер на коласаўскай сцэне. Спектакль па п'есе французскага класіка 17 стагоддзя «Хітрыкі з Капена». Бліскучая тэмпераментная камедыя, поўная вострых інтрыг і вясёлых прыгод. Гісторыю пра выхадкі кемлівага, хітрага і невычарпальнага на выдумкі слугі, які спрыяе шчасцю закаханых сэрцаў, увасобіла рэжысёр-пастаноўшчык Ірына Цішкевіч. Яна ўпэўнена, што камедыя сёння неабходна. Глядач мае патрэбу ў добрым, абаяльным гумары. П'еса Мальера ўразіла маладога рэжысёра сваёй актуальнасцю. Вопрос о том, что не стоит опускать руки, если случается какая-то проблема, что всегда можно найти выход и всегда можно найти поддержку друга, который не бросит тебя в беде. И мне это очень близко, мне это очень нравится, и мне очень хочется, чтобы наш зритель это тоже почувствовал, подумал над этим, где-то улыбнулся. И очень бы хотелось, чтобы, конечно же, осталось легкое послевкусие нашего спектакля, чтобы зрители уходили с улыбками и добрым настроением. Месца дзеяння Неаполь. Няўрымслівыя героі, бацькі і дзеці, мафія і цыганы, але найперш геніяльны слуга і шэльма з Капен, які пасварыўся з правасуддзем. Дасціпныя сітуацыі, яркія, непрадказальныя павароты сюжэта вызначаюць настрой гэтага камедыйнага і ў той жа час кранальнага спектакля. Вельмі жвавы, вельмі такі, скажем, дынамічны спектакль і адчуванне часу, сучаснага часу. Яно просто як выдавліваецца са сцэны і пераходзіць на гледача, і яно неяк на яго ўздзейнічае. І я думаю, гэта будзе так энергетычна цікава. Свавольства, рызыка, жыццялюбства, вечная праблема бацькоў у дзяцей – усё гэта хітрыкі з Капена. Гледачы становяцца удзельнікамі вясёлага і яркага карнавалу, дзе пануюць музыка і танцы. Музычнае афармленне Александра Крыштафовіча, харэаграфія Дыяны Юрченка. Пераклад тэксту на беларускую мову зрабіў Пятро Ламан. П'еса сама па сабе, яна перагукваецца з цяперашнім часам. Вот гэтыя праблемы мажораў, што на сленгу называецца. І вот як маладыя дзеткі дураць сваіх бацькоў. Вот і мяне узялі і надурылі. Ці ўз'яднаюцца закаханыя, ці знойдуць страчаных дзяцей бацькі. У тым выпадку, калі гатовы добра раскашэліцца. Прэм'ера спектакля «Хітрыкі з Капена» 18 і 19 лютага. Юлія Устінова, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. 15 лютага праваслаўная царква адсвяткавала стрэчанне Гасподняе. Назва свята паходзіць ад слова «сустрэча». Раней казалі, у гэты дзень зіма з летам сустракаюцца. А напярэдадні стрэчання па старадаўняй мясцовай традыцыі, вядомай яшчэ з 16 стагоддзя, ладзіўся абрад «брацкая свечка». Абрад ужо 3 гады адраджаюць у Віцебску. Ствараюць свечку пчаляры. Ініцыятыва належыць абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання Беларускага таварыства прапагандыстаў прадуктаў пчалярства. Пра асаблівасці старадаўняга абраду Юлія Устінова. З чыстымі сэрцамі і светлымі думкамі ствараюць брацкую свечку пчаляры Віцебшчыны. Да правядзення старадаўняга абраду рыхтаваліся загадзя. Сабралі воск, атрымалі благословление и наставление. Смысл вообще обряда: Никола, помоги, пудовую свечу в церкви поставим. И братство объединялось и заготавливало эту пудовую свечу. И потом заносило в церковь. Значит, братская свеча – это жертва Богу. А вот процесс объединения пчеловодов –
это ее изготовление. И мы к этому стремимся. На братскую свечку неабходны цэлы пут 16 кілаграмаў воску. Яго растопліваюць у вадзе да мяккага стану, а потым лепяць з яго каўбаскі. Справа няпростая, патрабуе спрыту. Воск ліпне да рук, а каб зрабіць яго эластычным, трэба як след размінаць, грэючы цяплом рук і, злавіўшы момант, прыляпіць да фітиля. Для этого надо льняная нить, которую проварить в растворе соды и соли, высушить, а потом прокипятить в воске. После этого вот сооружается вот такой агрегат, на который ведется вручную формирование свечи. Бадай самым актыўным, зацікаўленым і умелым майстрам аказаўся пчаляр у 4-м пакаленні, 3гадовы Сямён. А яшчэ дасведчаным гэта яго другая братская свечка. Хлопчык з захапленнем прымае ўдзел ва ўсіх працэсах. Размінае, накручвае, прыкатвае. Покажи, как ты лепишь. У тебя хорошо получается уже лепить, да? Да. А где ты научился так лепить? У папы. В прошлом году нас пригласили для участия в этом обряде. До этого мы в интернете читали, смотрели фильм. Дело нужное, очень интересное, сплочает людей. Конечно, надо продолжать и надо привлекать новых. Братскую свечку не толькі рабілі ўсе разам, каля яе і маліліся ўсім светам. Даставалі забажніц з нагоды вялікіх падзей ці святаў. І першае з іх стрэчанне ці грамніцы, прадвеснік вясны. Нездарма кажуць, прыйшлі грамніцы, скідай рукавіцы. Юлія Устінова, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Спачан, в'едвадау, каратэ, таэквандо. Усходнія адзінаборствы заваёўваюць усё большую папулярнасць сярод віцебскіх школьнікаў. Сёлета ўпершыню вырашылі нават арганізаваць фестываль баявых мастацтваў «Паўночны цмок». Сваё майстэрства і тэхніку валодання дэманстравалі выхаванцы спартыўных секцый горада. За паказальнымі выступленнямі назірала наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Не столькі удзельнікаў, колькі гледачоў. Сапраўды, жадаючых бліжэй пазнаёміцца з тэхнікай усходніх адзінаборстваў аказалася нямала. У зале ніводнага свабоднага месца. Усе ў чаканні цікавага і забаўляльнага відовішча, якое арганізавалі выхаванцы Віцебскай школы спартыўнага ушу. Сёлета установа адзначае 15 гадоў, а займаюцца тут больш за 300 хлопчыкаў і дзяўчынак. Я счастлива, что я туда пришла, потому что сейчас у меня есть много друзей из моего клуба, групп, и он дарит хорошее настроение. Мы на тренировках занимаемся разными видами, как боями, так и техникой, и поэтому каждый что-то может найти. Далучайцеся і атрымлівайце асалоду, заклікаюць прыхільнікі спачана, якія тут жа дэманструюць майстар-клас. Гэта спорт сапраўдных самураяў, абсолютно бяспечны, запэўніваюць трэнеры. С точки зрения физических качеств, конечно, он развивает скорость, быстроту реакции, физическую выносливость. С точки зрения морально-волевых качеств, это все, что несет с собой самурай. Самурайский поединок, дисциплина, уважение к старшим, выдержку і смеласць. І хоць спачан развіваюць у Віцебску ўсяго 3-й год, ужо ёсць пераможцы рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў. Апошняя ўзнагарода – золата 10-го адкрытага турніру, які на днях праходзіў у Эстонии. Я уже 3 года занимаюсь, и мне достаточно нравится. Это динамичный вид спорта. В нем важна физическая сила, скорость. И также важно много думать на площадке, как сражаться с противником. Я приехала только что с чемпионата Эстонии по спачан. И там я взяла золото в коротком мяче, серебро в длинном мяче и серебро в командных боях. Самага юнага ўзросту прыхільнікі японскага каратэ, бразільскага джиу-джитсу альбо карэйскага таэквандо выхоўваюць у сябе сілу волі, вытрымку, смеласць і хуткасць. Сваім запалам і энергіяй яны зараджаюць іншых, прывабліваючы ў свой дружны калектыў. Арганізатары фестывалю упэўнены, што ён абавязкова стане традыцыйным. В перспективе мы планируем пригласить и другие спортивные клубы для участия в фестивале. Сейчас у нас есть, конечно, гости с города, но их еще не так много, как хотелось бы. Фестываль «Паўночны цмок» не мае ўзроставых абмежаванняў. Самымі юнымі яго удзельнікамі на гэты раз сталі 6гадовыя таэквандысты. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайзберг, Навіны, Віцебск. А зараз ад усходніх відаў спорту звернемся да больш звыклых еўрапейскіх спаборніцтваў. Пра іх раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю цябе. Прывітанне. Лыжныя гонкі, забегі канькабежцаў, паядынкі хакеістаў, баскетбол, валейбол, гандбол. Спартыўная праграма задаволіць аматараў зімовых відаў спорту і прыхільнікаў летніх дысцыплін.
На наступным тыдні ў нашай краіне, у тым ліку і на Віцебшчыне, запланавана правесці шмат спаборніцтваў. Чэмпіянаты і першынство краіны, алімпійскія дні моладзі Рэспублікі Беларусь, абласныя і гарадскія старты. А таму ў сваім анонсе закрану самыя важныя спартыўныя тэмы. Пачну з зімовых відаў спорту, у якіх спартсмены Віцебскай вобласці выступаюць традыцыйна моцна. 23-27 лютага ў Раўбічах пройдзе кубак і першынство Рэспублікі Беларусь па лыжных гонках. Нашы землякі будуць прэтэндаваць на медалі практычна ва ўсіх дысцыплінах. У гэтыя ж тэрміны ў Мінску пройдзе чэмпіянат Беларусі па шорт-трэку. Як вядома, касцяк зборнай краіны складаюць спартсмены Віцебскай вобласці. І тут у нас таксама неблагія шансы ўзайсці на п'едэстал. Гэта тычыцца мясцовых канькабежцаў, якія ў Мінску разыграюць кубак Беларусі. Дарэчы, у рамках рэспубліканскіх стартаў пройдзе і чэмпіянат Віцебскай вобласці па канькабежным спорце. І завершу зімовую тэматыку гульнямі хакеістаў. 21 лютага каманды Віцебскай вобласці правядуць апошнія сустрэчы другога этапа спаборніцтваў. Новаполацкі «Хімікска» на выездзе згуляе з Лідай, а ХК «Віцебск» памераецца сіламі з Брэстам. А зараз да іншых падзей. 22 лютага ў Магілёве пачнуцца алімпійскія дні моладзі па валейболе. Аналагічны старт толькі па гандболе прыме Мінск. Не застануцца без відовішча і балельшчыкі абласнога цэнтра. Алімпійскія дні моладзі Рэспублікі Беларусь па баскетболе сярод юнакоў 2001 года нараджэння пройдуць на арэне віцебскага ЦСКА. Таксама на працягу тыдня ў Віцебску запланавана правесці адкрытыя гарадскія турніры па тэнісе і водным пола. Абодва старты прысвечаны Дню абаронцы айчыны. Акрамя гэтага, аматары спорту змогуць падтрымаць удзельнікаў адкрытых чэмпіянатаў горада па барацьбе і спартыўнай акрабатыцы. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. І яшчэ пра адну будучую падзею, якая, праўда, не мае дачынення да спорту. Напрыканцы зімы ў Новаполацку пройдзе конкурс шпакоўняў. Прадпрыемствам, установам і простым жыхарам прапанавана зрабіць домікі для птушак, якія потым размесцяць у мясцовым парку культуры і адпачынку. Магчыма, удзельнікамі конкурсу стануць і вучні кіраўскай школы, што ў Віцебскім раёне. Яны прыдумалі незвычайны бізнес-праект і ствараюць крэатыўныя домікі для птушак. Тавар ужо знайшоў свайго пакупніка. Прычым не толькі на школьных кірмашах. Пік продажаў чакаецца бліжэй да вясны. А пакуль юныя майстры шукаюць новыя дызайнерскія рашэнні. Імі яны і падзяліліся з нашымі корэспандэнтамі. Настаўнік працоўнага навучання Дмітрый Волах упэўнены, зрабіць правільны дом для птушак толькі на першы погляд проста. На справе ж трэба ўлічыць мноства нюансаў. Да прыкладу, ад дыяметра лятка, так называецца ўваход у шпакоўнік, залежыць, якая птушка паселіцца ў доміку. Вядомыя выпадкі, калі жылую плошчу пярнатых займалі нават вавёркі. Чем отличается скворечник от синичника? Скворечник литок больше, у синичника литок меньше. Ну и плюс еще немножко конфигурация, в том плане, что птицы немножко разные, плюс по размеру и по повадкам. Крэатыўнае захапленне ператварылі ў бізнес. Драўляныя домікі ўжо паспелі знайсці пакупніка. І хоць прадукт не запатэнтаваны, класічныя драўляныя распісныя шпакоўні вучні ўжо лічаць брэндам сваёй школы. Кожную шпакоўню юныя майстры распісваюць уручную. Жыць у такім, няхай сабе мініяцюрным, але ж катэджы птушка хутчэй за ўсё не стане. Як правіла, пярнатыя перавагу аддаюць жытлу без яркіх элементаў дэкору. Але гэта не прыкрая памылка ў праекце пачынаючых бізнесменаў, хутчэй крэатыўны ход. Такія драўляныя домікі цалкам могуць служыць упрыгожаннем прысядзібных участкаў і нават паштовымі скрынямі. Спецзаказамі школьнікаў не здзівіш. Стараемся придумывать что-то новое и оригинальное, не похожее на другое, чтобы каждый скворечник был разный и индивидуальный. Очень важно, наверное, сейчас в школах, чтобы на выходе был выпускник, который готов осуществлять бизнес-проекты, дерзать, учиться в чем-то. Поэтому, наверное, это очень важно, чтобы дети были и экономически, и экологически подкованы. Попыт на тавар ручной работы, гавораць школьнікі, ёсць. Пік продажаў звычайна прыпадае на люты. І не дзіўна, спецыялісты рэкамендуюць рыхтавацца да прылёту птушак загадзя. Желательно скворечники новые изготовленные развешивать уже на зиму. Дерево уже подготовится к приему птиц, не будет того смолистого либо другого запаха, либо от краски, если эти скворечники покрашены. То есть шанс, что этот скворечник будет занят птицами, намного выше. Зараз юныя майстры працуюць над стварэннем цэлага жылога комплекса для птушак. Частку доміка установяць у школьным парку, каб першымі па іх трэлях даведацца пра наступленне вясны. Інна Кірыенкова, Марына Рамановская, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебскі раён. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Убачымся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага і да сустрэчы.